У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наўгожа нямнога. А гэты дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Такога не сачаў ніколі рбая, калі няма разумніка другога. Пабіцца каб удвух. Дык ён разгоніцца, ды ў сцену бух, у іншага бы выскачыў бы і дух. А ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз прызвалі, неяк на смех. А каб двара не перабег, на шыю прывязалі мэту. Вось кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран ні бэ, ні мя. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж галавою. І не раўняйся ты са мною, аб гэтым лепей памаўчы, сказала яму кошка. Каб ты быў разумнейшы трошка, ды разум раскінуць мог авечым, то ўбачыў, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.